Добрый дзень усім добрым людзям. Праца скончылась, рамонт скончыўся, і вось паглядзім вентыляцыю гэтага гаража. Цалкам мы ее уцяплілі, і яшчэ, каб сонца не парушыла нам цеплаізаляцыю, абклеілі вось такой фольгой. І туды заходзіць к нам у гараж. Гэта выцяжка. Прыточка у нас з гэтага боку. Зойдзем у гараж, паглядзім, што робіцца далей. Прыточка у нас вось гэты вузел. Частка ідзе у гэта памяшканне першага паверха. Можна дачыніць, калі патрэбна. А астатняя частка пайшла ўніз. Выцяжка. Вось яна тут шла, тут усё залілі, все выдатна. Вось тут стаіць у нас вентылятор. І тут у нас короб пластиковый ідзе. Вельмі файны вентылятор. Па-першае, ціхі, па-другое, дастаткова магутны. У склепе выходзіць наша труба для выцяжкі і другі вентылятор. Прычым яны ўключаюцца паасобку. Там стаіць зворотный клапан обратный, и тут трубы пошли наверх и проходить уже на першы поверх. Ну и тут для конденсата, калі будзе ён у нас з'яўляцца, спецыяльны кран, каб яго можна было зліць, каб ён там не бурлеў. Прыточка тут нічога асаблівага. Труба, таксама уцепляльнік, і калі трэба, накрылка закрыць на зіму уже плотненько. А можа і спатрэбіцца, паглядзім. Вось так зрабілі мы вентыляцыю ў гэтым цудам гаражы. Паглядзім, як пройдзе зіма, тады можна будзе казаць нешта пра якасць уже такую адмысловую. Усім усяго найлепшага, каб не было цвілі і было свежае паветра. Пакуль.